Конкурс праводзіцца па мадэлі, якая адпавядае крытэрыям прэміі СНД за дасягненні ў галіне якасці прадукцыі і паслуг і мадэлі дзелавой дасканаласці Еўрапейскага фонду кіравання якасцю. Мадэль прэміі ўключае дзве групы крытэрыяў: магчымасці, якія характарызуюць ролю лідараў арганізацыі, стратэгію, партнёрства і рэсурсы, працэсы, прадукцыю і паслугі, а таксама вынікі, дасягнутыя прадпрыемствам у задавальненні патрэбаў і чаканняў спажыўцоў. Прэмія прысуждаецца па 5 напрамках дзейнасці: вытворчасць нехарчовай прадукцыі бытавога прызначэння, вытворчасць харчовай і сельскагаспадарчай прадукцыі, вытворчасць прадукцыі вытворча-тэхнічнага прызначэння, аказанне паслуг і выкананне работ, выкананне работы і аказанне паслуг у галіне будаўніцтва. Для арганізацый малога і сярэдняга бізнесу прадугледжаная дадатковая спецыяльная ўзнагарода – імкненне да дасканаласці. Лаўрэаты атрымаюць дыплом і сімвал прэміі, а таксама права выкарыстання на працягу 3 гадоў эмблемы прэміі пры маркіроўцы прадукцыі і на яе упакоўцы ў рэкламных мэтах і дакументацыі. Заяўкі для ўдзелу ў конкурсе да 1 ліпеня прымае сакратарыят камісіі пры Дзяржаўным камітэце па стандартызацыі. Неабходныя кансультацыі можна атрымаць у Беларускім дзяржаўным інстытуце стандартызацыі і сертыфікацыі.